Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе з межамі, і працягнем мы гэтае абмеркаванне з нашим шаноўным гостем, палітычным аглядальнікам Радыё Свабода Валерыем Карбалевічем. Добрый день, спадар Валер. Вітаю. Я адразу хацеў бы усіх заклікаць подписываться як на телеграм-канал спадара Валерыя Карбалевіча, так і безумоўна на Радыё Свабоды. Чытайце яго аналізы там на сайте Радыё Свабоды, глядзіце яго ролики на Ютубе, пастаянна гляжу сам. Вось падсумаванне падзеяў тыдня вельмі важным лічу вось менавіта гэтую праграму, каб зразумець, на што звярнуць увагу, што можа быць пропустить. Так что сачыце за тым, что гаворыць, піша і прамаўляе спадар Валер. Ну, безумоўна, не пропускайте Еврорадыё, подписывайтесь на нас. Спадар Валер, я хотел бы все ж таки трошечку вернуться до падзеяў выходнага дня, падзеяў с галасаванняў на выборах у Венгрыі, і тут ваши чаканні, наколькі яны былі на чыім баку, ці былі вы ну как бы перакананыя у тым, что Орбана эпоха уже заканчивается? Ну, однозначно и высновы, что Орбан проиграе, не было, потому что лагічныя пытанні не давали, скажем так, канчатковага адказу, бо было шмат людзей, якія не вызначыліся. Да таго ж выбарчая сістэма в Угоршчыны даволі складаная, і сацыялагічныя пытанні тут не давали адказу, бо там шматузроўневыя, там галасы прыпісваліся, скажем, з одной системы до другой, и то бок система была створана Орбаном под себе, по свои интересы, интересы своей партии. И каб выкарыстаць гэта супраць Орбана, гэта даволі складаная модель. Ну и плюс невядома было, ці пойдзе Орбан и ягоная команда на фальсификации. Бо такая версія таксама існавала. Вось. То бок, ці пойдзе Орбан па шляху Лукашэнкі. Ну вось, высветлілася, што і сацыялогія спрацавала правільна, і выбарчая сістэма не перашкодзіла апазіцыі, калі апазіцыя была моцная і эфектыўная. Ну і, дарэчы, да пытанняў і да Беларусі. Памятаеце, у Беларусі до 2020 года падчас кожных выбараў увесь час узнікала пытанне, удзел ці байкот. Ну вот, угорскія выбары показалі, што нават неспрыяльная выбарчая сістэма дае магчымасць перамагчы, калі галасы лічацца. Вось, таму, ну так, это падзея, якая яшчэ будзе доўга аналізавацца. Ну і вось тут сапраўды некалькі момантаў вы узгадалі Беларусь, вот як бы там параўнанне з Лукашэнкам, і калі мы побачылі чэргі, якія стаялі на выбарчых участках ва Угоршчыне, адразу таксама асацыяцыі з 20-м годам беларускімі былі, і я пачуў такую фразу: цяпер апазіцыі трэба рабіць усё магчымае, каб сцерагчы выбарчыя участкі, урны для галасавання і не даць магчымасцяў для фальсіфікацый. Але вось бачыце, ўсё ж таки яны не пайшлі гэтым шляхам, я маю на увазе дзеючая ўлада, і не стала рабіць так, як робіць Лукашенко. То бок усе размовы про тое, што Орбан шоў па шляху лукашызацыі сваёй краіны, но аказаліся перабольшваннем. Ну, ён сапраўды ішоў па шляху умацавання ўлады. Перакройваў выбарчыя акругі, ствараў сістэму адмысловую, якая дае яму перавагу. Сродкі масавай інфармацыі фактычна працавалі на ягоную карысць. Суды не былі незалежнымі. Вось.
шмат пісалі, што рэжым Орбана гэта такі мафіёзны рэжым, дзе і бізнес і ўлада перакрыжоўваюцца. Таму значныя крокі Орбан рабіў на гэтым шляху, але ўрашаючы момант рашаючага кроку ён не стаў рабіць. Ну, мусіць ўсё ж такі той факт, што Угоршчына частка еўрапейскага звязу, што там дзейнічаюць ўсё ж такі традыцыі дэмакратычныя, якія так ці інакш замацаваліся за шмат гадоў пасля краху камуністычнай сістэмы. Ну, усё гэта спрацавала на карысць таго, што Орбан не пайшоў на некі фатальны крок, які мог бы прывесці, ну, я не ведаю, да вялікага грамадзянскага супрацьстаяння ў краіне, да некага майдану, і ўвогуле пасля гэтага, ну, не ведаю, калі Орбан не змог бы давесці сітуацыю до конца, яму варта было б кудысьці ратавацца, кудысьці бегчы. Злучаныя Штаты, магчыма, прасіць палітычны прытулак і так далей. А чаму ж не да свайго сябры Владимира Владимировича? Там вот, можа быць, і домик ему дзе-нибудь у Ростове таксама по добрай цэне прыглядзелі. Ну, магчыма, што і так, але бачыце, все ж таки Орбан выбраў іншы шлях, магчыма, пралічыўшы ўсе іншыя варыянты. Ну, і зноў жа, калі б там сітуацыя была такая 50-50, то можна было паспрабаваць знайсці некія механізмы дзеля таго, каб і фальсіфікаваць там у адной, двух, трох акругах. А калі такая фатальная, вялізная перамога апазіцыі, сакрушальная перамога, ну, в такой сітуацыі як бы аб'яўляць, што ты атрымаў 80%, калі атрымаў меншасць. Ну, нават для Орбана гэта аказалася занадта. Спадар Валер, трошечку можа быць такі ў бок, але мне падаецца таксама адметны цікавы момант, і ён можа быць таксама паўплываў на вынік гэтых выбараў. Напярэдадні выбараў сталі вядомыя там як это правильно сказать, документы, не документы, но можа быть агучаныя былі некія там праслушкі, там ціслітыя размовы, якія вёў міністр замежных спраў Угоршчыны Шьяртер с Лаўровым, со сваім калегам. Таксама былі нібыта вот пададзеныя таксама некія злітыя дакументы і аўдыо размоваў самого Орбана с Путиным. І тут некалькі пытанняў. Першае, і на ваш погляд, вось гэтыя факты, наколькі яны паўплывалі на вынікі галасавання, і сам факт, што такія дакументы, такія вось слівы апынуліся апублічанымі, пра што яны сведчаць? Ну, ведаеце, падчас любых выбараў, асабліва такіх вострых, як у Угоршчыне, заўсёды палітычныя бакі выліваюць адзін на другога кампрамат. Ён рыхтуецца і выкідваецца ў самы крытычны, часцей апошні момант. Вось, таму тут як бы з'ява такая звычайная, гаворка пра тое, ці быў у каго які кампрамат, таму што на Цісу і на Мадзьяра таксама вылівалі кампраматы яшчэ раней, там апавядалі, што ён там біўся з жонкай і іншыя такія рэчы. Вось, ці ўплываюць гэта на расклад? У пэўным сэнсе так, асабліва на тых, хто не вызначыўся. І вось на тых вось такія ўкіды, такія злівы пэўным чынам уплываюць. Вось. Хто гэта рабіў, гэтыя запісы? Ну, цяжка сказаць. Зразумела, што гэта рабілі, скажем, апаненты палітычныя, скажем, мягка, Орбана. Адкуль? Ну, магчыма, нейкія краіны еўрапейскага звязу гэта рабілі. Цяжка тут спрабаваць нешта
так сказать, гуляць у некую канспіралогію. Ну але гэты чыннік мне падаецца ўсё ж таки адыгрываў пэўную ролю, бо там гаворка ішла не толькі пра тое, што міністр Угоршчыны завіваў сакрэтную інфармацыю Кремль, але і лабіраваў крамлёўскія інтарэсы. Там вывесці з-пад санкцый некіх пэўных людзей з России, гэта чыста як бы карупцыйная з'ява. І гэта, зразумела, дадало галасы праціўніка Орбана. І адпаведна вот гэта рускія дамоў, вось гэты лозунг, які вельмі часта гучаў апошнім часам на вуліцах і на мітынгах Угоршчыны. Ён стаў, можа сказаць, такім лозунгам гэтых выбараў. Гэта стаўленне вугорцаў да Расіі, да яе прысутнасці, да супрацы з ёй. А як жа ж вот это вот эканамічныя інтарэсы, падыход такі меркантыльны, за які заўсёды ратаваў Орбан, што вот я ж тут за свой народ, мы тут с Россией, гэта дае нам магчымасць і лепш жыць і ўсё астатняе. То бок не прыняў такі выбар народ гэтай краіны. Бачыце, у угорскага грамадства была і ёсць вялікая траўма. Траўма 1956 года, калі савецкія войскі, савецкія танкі задушылі венгерскую рэвалюцыю. Вось, і гэтая траўма, яна захоўваецца ў свядомасці. І гэта таксама ўплывала. Што тычыцца эканамічных чыннікаў, ну, бачыце, іншыя краіны еўрапейскага звязу паступова адмовіліся і ад расійскай нафты, і ад расійскага газу, і знайшлі альтэрнатыву, і як бы недрэнна сябе пачуваюць. Вось, чаму Орбан не шукаў такой альтэрнатывы, а спекуляваў на гэтых расійскіх энергарэсурсах? Ну, гэта таксама пытанне. Я думаю, што гэта пытанне задавалі ягоныя апаненты. Вось. Ну і тут у такія моманты все ж таки важнейшым фактарам, які ўплывае на выбар, былі некія іншыя рэчы. Гэта тое, што Орбан стварыў некую карупцыйную сістэму, якая стала ў пэўным сэнсе тормозам эканамічнага развіцця. Таму што па эканамічным паказчыкам, па ўзроўню жыцця, па ўзроўню заробкаў Угоршчына на адных з апошніх месцах у еўрапейскім звязе. Ось, то бок, гэтыя расійскія льготы, расійскія льготныя энергарэсурсы неяк не моцна дапамаглі Орбану у вырашэнні праблемы эканамічных, сацыяльных. Это таксама у пэўным сэнсе адыгрывае сваю ролю падчас выбараў. Ну і вынік гэтых выбараў адразу быў успрыняты так, што ну вот глядзіце, тут правы марш не прайшоў, ўсё ж таки за такія левыя дэмакратычныя еўрапейскія каштоўнасці выказаліся венгры і гэтак далей. Ці сапраўды можна казаць, што гэта неяк такой прыкмета того, что правы марш по Европе, ну как бы, может быть, запаволіў, калі не спыніў сваё шэсце? Я думаю, рано рабіць нейкія высновы. Першая ластаўка вясны не робіць, як вядома, таму трэба пачакаць. Але гэта сведчыць пра тое, што тренд пэўным сэнсе паламаўся. Тренд, на які рабілі стаўку шмат дзе і ў Маскве, і ў Менску, і ў Вашынгтоне. Тренд, які павінен быў бы вельмі моцна памяняць Еўропу. Ну, вось пакуль у пэўным сэнсе на прыкладзе Угоршчыны ён не атрымаў свайго развіцця. Хаця тут таксама трэба ж мець на ўвазе, што
апаненты Орбана, ну, это таксама нельга назваць іх леволиберальнай сілай. Это таксама кансерватыўная сіла, просто не ў такім яскравым выглядзе, як гэта прэзентаваў гэтую ідэю Орбан. Таму это таксама адыграла пэўную роль, што гэта не радыкальны паварот у іншы бок, што Мадзіяр гэта чалавек сістэмы, былы чалавек, які працаваў у партыі Орбана. Вось, і самае галоўнае, што гэта альтэрнатыва стала рэальнай. Вось калі людзі ўбачылі рэальную альтэрнатыву, ну, адчулі вялізныя чэргі на выбарчых участках, як это было і ў Беларусі ў 2020 годзе. І тут таксама можна правесці паралелі, таму што той же самы Віктор Бабарыка таксама чалавек сістэмы. Вось, і менавіта людзі на яго рабілі стаўку, абудзіліся, бо калі, скажам так, альтэрнатыву прапаноўвалі некая прадстаўнікі традыцыйнай апазіцыі, яна не моцна ўражвала. Чаму гэта так, это іншае пытанне, ну, але тут маем факт. Ну так, падабенства яшчэ і ў тым, што вось як Орбана вінавацяць у тым, што ён карупцыйную сістэму пабудаваў, так такая ж карупцыйная, ну не такая, значна больш шырокая, моцная і глыбокая карупцыйная сістэма пабудаваная і Лукашэнкам, але вось бачыце, і там чалавек сістэмы, і тут чалавек сістэмы ў 20-м годзе ў Беларусі, і там людзі чэргамі, і тут людзі чэргамі, але штосьці вот не так спрацавала. Это толькі нейкія такія традыцыі дэмакратычныя, якія Угоршчына здабыла за час знаходжання ў Еўрасаюзе, і вось нейкай трансфармацыі, якія адбываліся пасля развалу Варшаўскага договора і уплыву ўзнікнення Савецкага Саюза, а Беларусь не. Ці ў чым? Ой, ну это вельмі такое вялізнае пытанне, і тут вельмі шмат можна разважаць, чаму у Беларусі у 20-м годзе не адбылася электаральная рэвалюцыя, а ў Угоршчыне яна адбылася. Тут і розны ўплыў Расіі, і рэальнае было, магчыма было ўмяшанне Расіі падчас гэтых выбараў. Тут і адсутнасць расколу эліт. У Беларусі фактычна адбыўся пэўны адкол, але расколу не было. Тут і сапраўды адсутнасць традыцыі дэмакратычнай, якая ўсё ж такі ў Угоршчыне была значна больш моцная, чым у Беларусі. Ну і тут, мусіць, пэўную ролю адыграла фігура самого лідара. Вось, калі Лукашенко ясна і адназначна заявіў, што вы можаце мяне забіць, але ні на якія саступкі я не пайду і буду змагацца за сваю ўладу да самога канца. Вось, ну і пазіцыя Орбана, які хістаўся, які так цвёрда не трымаўся за ўладу. Вось, ну і іншыя чыннікі, якія, так сказаць, уплывалі, сяброўства ў усім іншым палітычным і эканамічным саюзе, Угоршчына ў НАТО, Угоршчына ў Еўрапейскім звязе, Беларусь у АДКБ, у Еўразійскім звязе, у саюзнай дзяржаве з Расіяй. Таксама моцна ўсё ўплывала на канчатковы вынік. Вы свой артыкул на сайце Радыё Свабоду, загаловак далі яму такі: «Параза Орбана ў Угоршчыне яшчэ больш ізалюе Лукашэнку ў Еўропе». Калі пашырыць вось гэтую вашу думку, якім чынам звязана ізаляцыя еўрапейская, пашырэнне этой ізаляцыі Лукашэнкі і сыход Орбана ад улады?
Ну, бачыце, палітыка Орбана, яна ішла ў разрэз, у супрацьвагу, супрацьходу палітыцы Еўрапейскага звязу. Палітыцы на дапамозе Украіны, палітыцы на супрацьстаянне расійскай агрэсіі, палітыцы ізаляцыі Расіі, палітыцы адмовы ад расійскіх энергарэсурсаў. Вось мы ведаем, што Орбан займаў зусім іншую пазіцыю адносна Расіі. Ну так і ў беларускім пытанні таксама Орбан фактычна не падтрымоўваў ту агульную лінію Еўрапейскага звязу на ізаляцыю рэжыму Лукашэнкі. Угоршчына, адна з двух краін Еўразвязу, яшчэ Славакія, маюць свае амбасады у Беларусі, у Менску, у адрозненне ад іншых краін Еўрапейскага звязу, якія не даслалі сюды сваіх амбасадараў, а толькі часовыя павераныя. Вось. Міністр замежных спраў Угоршчыны фактычна кожны год прыязджаў у Менск, сустракаўся з беларускім калегай. Вось на нейкія канферэнцыі тут по еўразійскай бяспецы. То бок, ну, вось такая лінія, якая разбурала агульны падыход Еўрапейскага звязу. Што будзе цяпер, не вельмі зразумела, але гледзячы па тым, што выказвае новы лідар Угоршчыны, гэта вяртанне ў Еўропу, гэта дыстанцыяванне ад Расіі, гэта спроба рэаніміраваць некія інстытуцыі ў рэгіёне ўсходняй і цэнтральнай Еўропы. Там Вышаградская чацвёрка, там, магчыма, Люблінскі трохкутнік. Вось, і таму можна меркаваць, што такой лініі на падтрымку цесных сувязяў з афіцыйным Менскам новае кіраўніцтва Угоршчыны рабіць не будзе. Ці будзе яно моцна дыстанцыявацца, ці будзе нешта мяняць моцна, цяжка сказаць. Ва всякім разе, думаю, што ўсё ж такі пэўныя перамены і адносна Беларусі будуць, а не толькі адносна Расіі. Ну вот на гэтай падставе і зроблена была моя выснова, што гэта пэўным сэнсе мяняе карэкціроўку робіць адносна палітыкі і Еўрапейскага звязу і Угоршчыны да Беларусі. Ну і гледзячы па таму, якія падзеі адбыліся ў Угоршчыны, я думаю, што і прэм'ер Славакіі Фіца цяпер тройчы падумае, перш чым ладзіць у Менск анансаваны ўжо візіт. Вось, паглядзім, як будзе далей. Новы лідар Угоршчыны Петр Мадзяр заявіў пра тое, што першы яго замежны візіт будзе ў Польшчу, таму што ён хоча, ну, как бы, як я то сказаў, не толькі вяртанне Угоршчыны ў Еўропу, але і аднаўленне і ўзмацненне працы па праграме Вышаградскай чацвёркі. Польшча, наколькі мы ведаем, зараз на сёння мае вельмі складаныя, мягка скажем так, адносіны з рэжымам Лукашэнкі. І тое, што супраца паглыбляецца паміж Угоршчынай і Польшчай, можа да яе далучацца таксама краіны Балтыі, ці там вот яшчэ што. Ці азначае гэта, што вось гэты такі антырэжымны, антылукашэнкаўскі нейкі такі стаўленне будзе ўзмацняцца і вось ва Угоршчыне таксама? Цяжка сказаць, можна толькі адзначыць, што вось гэтая заява Мадзяра пра тое, што першы візіт будзе ў Варшаву,
Ну, сведчыць пра тое, што Угоршчына хоча узмацніць палітычную ролю і палітычную вагу вось гэтага рэгіёна цэнтральнай Еўропы, магчыма, усходняй Еўропы. Гэта важна. Гэта важна, бо апошнім часам мы назіраем што? Мы назіраем, што вялікія дзяржавы ігнаруюць, скажем так, ролю не вельмі вялікіх дзяржаў і спрабуюць навязваць сваю волю, свае інтарэсы, свае жаданні. І таму як бы і сама логіка гэтых геапалітычных працэсаў падштурхоўвае, скажем, не вельмі вялікія дзяржавы да аб'яднання, каб гаварыць адным голасам, каб мець некую суб'ектнасць. Вось, і вось гэты чыннік узмацнення ролі і вагі ўсходняй Еўропы, цэнтральнай Еўропы, магчыма, што вось гэтыя выбары, вынікі гэтых выбараў нададуць гэтай ідэі новы подых. Вось. Як это будзе ўплываць на Беларусь? Ну, ведаеце, фактычна можам сказаць, што палітыку еўразвяза адносна Беларусі выбудоўваюць і ініцыююць у асноўным краіны, якія мяжуюць з Беларусю. Это краіны Балты, это Польша. Ну, апошнім часам Украіна спрабуе некую сваю беларускую палітыку выбудоўваць, пака, правда, не вельмі зразумела, якая яна, ну, але тым не менш, апошнім часам Украіна надае шмат увагі дачыненням з Беларусю і стаўлення да Беларусі. Вось. І што гэта можа азначаць, ва што гэта можа выліцца, пакуль цяжка сказаць, але тым не менш, вось падвышэнне вагі цэнтральнай Еўропы, калі гэта адбудзецца, гэта пэўным сэнсе можа ўплываць і на падвышэнне удзельнай вагі і беларускага пытання. Праўда, у якім плане, пака не вельмі зразумела. Але думаю, што не зусім спрыяльным плане для афіцыйнага Менску. З улікам вось той пазіцыі Польшчы, пра якую вы казалі. Вось. Ну, але я не думаю, што менавіта беларускае пытанне будзе на першым плане у ўзаемаадносінах гэтых дзяржаў рэгіёнаў цэнтральнай Еўропы. Ну, безумоўна, не для таго яны збіраюцца, каб абмяркоўваць, што ім рабіць з Лукашэнкам, дастаткова іншых праблемаў больш важных і актуальных на сёння. Тым не менш, вось вы пішаце, тое, што суседзі Беларусі змогуць гаварыць адным голасам, рэанімуюць рэгіянальныя інстытуцыі кшталту Вышаградскай чацвёркі, Люблінскага трохкутніка, стане дадатковым чыннікам беларускай ізаляцыі, выпадання краіны з рэгіянальных працэсаў. А як жа ж спробы Лукашэнкі ўсё ж таки, ну, неяк там закідаваць эмісараў, там спрабаваць дамовіцца, там рабіць нейкія прапановы, яны яшчэ больш как бы становяцца нерэлевантнымі ў гэтай сітуацыі? Бачыце, па маім уражанні, Лукашенко рабіў стаўку і робіць стаўку на адносіны з Злучанымі Штатамі. І тут логіка такая двайная. З аднаго боку, Злучаныя Штаты даволі жорстка навязваюць сваю волю пры новай амерыканскай адміністрацыі іншым краінам, і таму, калі у Вашынгтоне вырашаць, што трэба выводзіць Беларусь з ізаляцыі, то ЗША націсне на Еўропу, і Еўропа будзе падпарадкоўвацца тым рашэнням, якія будуць прапанаваны з Вашынгтона. Это першае. Другое, паколькі
Злучаныя Штаты актыўна падтрымоўваюць правыя палітычныя сілы ў Еўропе, то под ціскам США в Европе пачнецца, скажем так, трампізацыя Европы. Новыя сілы правыя будуць прыходзіць да ўлады і таму і будуць праводзіць той курс адносна Беларусі, падобны на той курс, які праводзіць цяпер Вашынгтон. Вось такая логіка, такі разлікі, таму не варта асабліва замарочвацца, ісці на саступкі і шукаць нейкія кампрамісы. Усё вырашыць такі моцны рычаг, як перамоўны працэс з Злучанымі Штатамі. Тым больш глядзіце, што суседзі еўрапейскія імкнуцца неяк упісацца ў гэты перамоўны працэс, просяць Злучаныя Штаты там пралабіраваць іх інтарэсы. І Літва, і Польша, і нават Украіна прасіла амерыканцаў там вызваліць некага з турмы, іх суграмадзян і так далей. І таму, наколькі вядома, былі візіты ў Менск высокапастаўленых прадстаўнікоў МЗС і Францыі, і Нямецчыны, і яны закончыліся, скажем так, не вельмі паспяхова. У тым плане, што ні на якія асаблівыя кампрамісы афіцыйны Менск ісці не хоча. Дык вось, тое, што цяпер адбылося ў Угоршчыне, яно як бы трохі ламае гэтыя разлікі. Па-першае, высветлілася, што вось той правы марш, пра які мы ўжо з вамі гаварылі, ён пэўным часам прыпыніўся. Вось, і таму разлікі на паварот Европы ў бок правых партый пакуль не спраўджваецца. Другі момант. Уплыў США на Европу, на еўрапейскія працэсы быў перабольшаны. Бачыце, як Злучаныя Штаты не спрабавалі падтрымаць Орбана, не вельмі гэта Орбану дапамагло. Вось, і таму разлік на тое, што вось пад уплывам США Европа пачне мяняцца і пачне мяняць сваю палітыку адносна Беларусі, ну пакуль таксама не вельмі спраўджваецца, тым больш, што цяпер, глядзячы па ўсім Злучаным Штатам, не да Беларусі і каманды Трампа цяпер шмат праблем, асабліва ў звязку з сітуацыяй на Блізкім Усходзе. Вайна з Іранам, Армузскі праліў і ўсё астатняе. Вось, таму гэтыя разлікі пакуль як бы падвісаюць. Што будзе далей, цяжка сказаць, но але вось пакуль яны знаходзяцца ў сітуацыі няпэўнасці. Дарэчы, вось тое, што вось гэтая параза Орбана, яна вельмі так моцна падарвала расійскую не толькі прапаганду, не толькі расійскіх вось палітыкаў пуцінскіх, але і што можа дзіўна, а можа і не дзіўна, тых прадстаўнікоў расійскай супольнасці, якія падаваліся пэўны час, можа быць, дэмакратычна налаштаванымі, але вось такая самая чарговая праверачка наколькі там дэмакратычнасць ёсць. Юлия Латынина написала: «Поражение Орбана означает, что в Европе не будет никакого правого поворота. Любой, кто противостоит Брюсселю, будет раздавлен. Это также означает, что текущая брюссельская бюрократия не сможет быть реформирована через выборы. Она будет продолжать тем же курсом, пока, как и в СССР, ее не реформирует катастрофа». Дзіўнае нагрувашчванне нейкіх тэзісаў, то бок не можа быць рэфармаваная праз выбары, таму што на сумленных выбарах той же Орбан прайграў апазіцыі. Ну, я уже не кажу про правы паварот, які вот нібыта так хочацца Расіі. А чаго іх так калбасіць, спадар Валер? Што згубіў Кремль з сыходам Орбана? Ну, Латынина это не Кремль все ж таки. Латынина это такая мягкая оппозиция Путину. Ну и одночасово непрыманне позиции Европы, непрыманне позиции Украины.
Вось гэта такая пазіцыя на раздарожжы паміж тымі і тымі. Цяжка каментаваць тыя тэзісы, якія яна вылучыла, якая сувязь паміж Брусэлем, еўрапейскай бюракратыяй і паражэннем Орбана. Але што тычыцца Расіі, відавочна, што Расія настолькі зацыклілася на Украіне, настолькі увязла ў гэтым украінскім балоце, украінскай вайне, што пачынае цярпець паразы на ўсіх іншых фронтах. Расія пацярпела паразу ў Сірыі, пэўным сэнсе можна казаць пра паразу Ірану, хаця тут даволі сітуацыя непэўная. Венесуэла, на чарзе Куба, адыходзіць Арменія, дыстанцуецца з Азербайджанам, у Москвы нацягнутыя адносіны. А вот цяпер і Угоршчына. Вось, я не ведаю, калі б не Украіна, калі б не гэтая гісторыя з вайной супраць Украіны, магчыма, Москва могла б больш актыўна падтрымліваць сваіх саюзнікаў у свеце. Вось, але я думаю, што вось гэта вайна в Украіне, скажем так, вельмі дрэнна адаб'ецца на статусе России у свете, на ситуации с ее союзниками. Тому колькость союзников у России зменшается, и это факт. Я вярнуся да нашай пачатку размовы, не зусім пачатку, калі я узгадаў ваш аналітычны матэрыял на сайце Радыё Свабода, дакладней загаловак яго пра тое, што параза Орбана ў Угоршчыне яшчэ больш ізалюе Лукашэнку ў Еўропе. То бок еўрапейская ізаляцыя Лукашэнкі пашыраецца, але паралельна мы бачым працэсы, якія адбываюцца, працягваюць таксама дзесьці нават пашырацца ў дэмакратычных сілах беларускіх, дзе частка прадстаўнікоў гэтых дэмсілаў ездзіць па еўрапейскіх кабінетах, сустракаецца з еўрапалітыкамі і заклікае гэтую ізаляцыю з Лукашэнкі зняць, вывесці яго з гэтай ізаляцыі дзеля розных добрых мэтаў, вызвалення палітвязняў, адцягнення ад Расіі, захавання суверэнітэта і гэтак далей, гэтак далей. Але то што мы атрымаецца, што калі у тым ліку з-за гэтай паразы Орбана ізаляцыя Лукашэнкі пашыраецца, то безвыніковыя гэтыя спробы прадстаўнікоў дэмсілаў з такой прапазіцыяй і з такімі прапановымі месаджамі хадзіць па еўрапейскіх кабінетах. Бачыце, еўрапейскія кабінеты, еўрапейскія палітыкі, еўрапейскія ўрады кіруюцца ў сваёй палітыцы адносна Беларусі сваімі уласнымі інтарэсамі, як яны іх разумеюць. І таму так, слухаць беларускія парады яны будуць, як людзі ветлівыя, але пры гэтым найперш выконваць тую палітыку, якую яны лічаць патрэбнымі, якую яны, магчыма, абяцалі сваім выбаршчыкам. І пакуль ідзе вайна ва Ўкраіне, то галоўным чыннікам, які ўплывае на пазіцыю Еўрапейскага Саюзу і адносна Расіі, і адносна Беларусі, гэта праблема бяспекі, праблема пагрозы вайны. Суседнія краіны, іх палітыкі не хаваюць, што яны рыхтуюцца да вайны. Яны рыхтуюць свае войскі, яны абсталёўваюць мяжу, прычым чым далей, тым больш. Яны глядзяць на Беларусь найперш з пазіцыі бяспекі. Вось, і наўрад ці гэта памяняецца да таго часу, пакуль працягваецца вайна ва Ўкраіне, пакуль працягваецца падтрымка Беларусю
расійскай агрэсіі. Калі вайна скончыцца, ну тады можна будзе гаварыць пра некія перамены, пра некія кампрамісы, пра некія крокі. Гэта першае. Другі момант, на які б я звярнуў увагу. Магчыма, што былі б некія рухі у пазіцыі еўрапейскіх краін, калі б яны бачылі гэтыя рухі ў самой Беларусі. Але ж беларускія ўлады катэгарычна адмаўляюцца на нейкія кампрамісы. Катэгарычна адмаўляюцца рабіць крокі насустрач. Глядзіце, працягваюцца атакі мігрантамі, працягваюцца кантрабандныя балёны адносна Літвы, працягваюцца палітычныя рэпрэсіі. Больш за тое, гэтыя рэпрэсіі пераходзяць праз мяжу і улады імкнуцца дацягнуцца да апазіцыянераў, да сваіх палітычных праціўнікаў за межамі Беларусі, і ўсяляк вось гэтыя рэпрэсіі працягваюцца і адносна тых палітвязняў, якія ўжо выехалі з Беларусі, там і пашпарты анулююцца, і іншыя крокі робяцца. Вось, таму тут як бы вот такая сітуацыя. З аднаго боку, няма ніякіх прыкметаў таго, што сама Беларусь хацела б гэтыя адносіны неяк размарозіць. Ну, а з іншага боку, пакуль працягваецца вайна, пакуль Еўропа разглядае і Беларусь, і Расію як палітычных і ваенных праціўнікаў, то чакаць нейкіх сур'ёзных перамен, сур'ёзных крокаў, ну, наўрад ці рэальна. Ну, бачыце, вось, калі нават звяртацца да адносін Беларусі і Літвы, да? Літоўскія палітыкі тут як бы гатовыя да нейкіх кампрамісаў. Вось прэзідэнт Літвы Неўседа кажа, ну вот месяц не будзе мігрантаў перасякаць мяжу, не будзе гэтых балонаў кантрабандных, усе грузавікі адпусцяць Беларусь. Ну тады, магчыма, мы будзем гатовыя на некія перамовы, хаця б на некім нават і палітычным узроўні. Але ж мы бачым, што апошнімі днямі наадварот колькасць мігрантаў расце. Хаця здавалася б, ну вот же, так сказаць, Літва гатова да кампрамісу. Беларускі бок не гатовы. Мне падаецца, гэта галоўная прычына і галоўная праблема. Дзякуй вялікі. Ну так, сапраўды ўсё слушна, і можна шмат казаць там пра нейкае там жаданне паляпшэння адносінаў там і гэтак далей, але не рабіць нічога для гэтага, нават насуперак рабіць штосьці, што толькі пагаршае адносіны. Но это традыцыя і тое, што адбываецца сапраўды з беларускім рэжымам. Вось нам піша, што мігранты вярнуліся і на польскую мяжу, а не толькі на літоўскую. То бок мы хочам сябраваць з Еўропай, але будзем гэтай Еўропе гадзіць як толькі можам. Галоўны прынцып лукашэнкаўскага рэжыма. Дзякуй вялікі, гаспадар Валер. Я нагадаю, што з намі у эфіры быў палітычны аглядальнік радыё Свабода Валерый Карбалевич. Подписывайтеся на яго телеграм-канал, глядзіце яго на ютубе радыё Свабоды, і не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарадыё. До сустрэчы, жыве Беларусь.